парламента па 53-й акрузе. Сённяшняе мерапрыемства адбудзецца ў фармаце сустрэчы са мной. Акрамя могілак мы яшчэ наведаем помнікі Каліноўскаму Траўбуту, а таксама вёску Якушоў. Калі будуць нейкія пытанні да мяне па праграме, задавайце, калі ласка, на все адкажу. Але галоўнай тэмай сённяшняй сустрэчы я бы хацеў абвесціць Канстанціна і Віктара Каліноўскіх і паўстанцаў, якія аддалі сваё жыццё за волю Беларусі. Сітуацыя, якую мы зараз маем, вельмі падобная на сітуацыю, якая была ў часы Канстанціна Каліноўскага. Толькі розніца ў тым, што тады ішло змаганне за то, каб набыць незалежнасць Беларусі, а зараз ідзе змаганне за тое, каб гэту незалежнасць захаваць. І я вельмі спадзяюся, што ў лістападзе месяцы, калі адбудзецца пахаванне у Вільні паўстанцаў і Канстанціна нашага Каліноўскага, у Вільню з'едуцца тысячы нашых суайчыннікаў, каб паказаць усяму свету, што беларусы гэта моцная нацыя, якая памятае і шануе сваіх герояў, якая, калі што, паўстання на абарону нашай незалежнасці. Жыве Беларусь! Жыве! Ну і калі ласка, калі хто мае што сказаць, то далучайцеся. Шановне господарство, гэты год, як слушна заўважыў Максім Губарэвіч, сапраўды вельмі асаблівы у шэрагу ушанаванняў нашых нацыянальных герояў. Па-першае, 155-е ўгодкі з часу паразы паўстання, з часу, калі многія склалі свае галовы, загінулі ў гэтым паўстанні. Многія былі высланы ў Сібір, на катаргу. У многіх забралі маёмасць, пазбавілі сродкаў для існавання. Час быў вельмі цяжкі для бацькаўшчыны. І тое, што мы прыязджаем сюды штогод, гэта вельмі важны фактар, вельмі важная з'ява. Дзякую усім, хто знайшоў час, прыехаў, хто 20-й раз, хто, можа быць, першы раз ушанавання палеглых за вольнасць бацькаўшчыны. Гэты год асаблівейшы і таму, што, як вы ведаеце, сёлета тут былі праведзены археалагічныя раскопкі, праведзена эксгумацыя з месца мяркуемае пахавання Віктара Каліноўскага. Вынікаў гэтай экспертызы, на жаль, мы не ведаем дагэтуль, але гэта не так істотна. Бо істотна тое, што мы ведаем дакладна, што і Віктар Каліноўскі, які быў ідэолагам паўстання, і ягоны бацька, іншыя сваякі пахаваныя на гэтых могілках. Пагэтаму гэта магіла ніяк не умоўная, як часам памылкова пішуць і гавораць. Гэта магіла прыблізная, а можа нават і дакладная. Калі будуць ведамы вынікі эксгумацыі, тады можна будзе казаць пра гэта цвёрда. Але цвёрда можна казаць ужо, што гэта адзін з пантэонаў, маленькія, праўда, дзе годна ушановваюцца паўстанцы 1863 году, з якіх, можна сказаць, з Касуся Каліноўскага, з Францішка Багушевіча, з Людвіка Нарбута, уласна, і пачалося стварэнне Беларусі. Яны былі пярэдаднем 20-го стагоддзя, пярэдаднем Беларускай Народнай Рэспублікі, і іх вера у тое, што бацькаўшчына будзе незалежнай, перадавалася з пакалення ў пакаленне. Хочу сказаць, што гэтых месцаў становіцца месцаў памяці ўсё больш, паўстаюць новыя мемарыяльныя крыжы, знакі, адшукваюцца магілы, раней невядомыя, канкрэтных людзей, так і агульныя брацкія магілы паўстанцаў. І Свіслач у гэтым пантэоне будзе займаць годнае месца побач з іншымі мясцінамі, з тымі ж самымі росамі, славутымі могілкамі ў Вільні, нашай старадаўняй сталіцы, дзе будуць перапахаваныя нашыя паўстанцы. Праўда, заўсёды перамагае. Доўга не было вядома, дзе яны пахаваны там в Вільні, урэшце і гэта выявілася. Хай сабе это не адразу прайшло 155 гадоў, але праўда перамагае, таму што гэтыя людзі змагаліся за святое, за сваю айчыну. І таму яшчэ раз хочу усіх падзякаваць, што сёння прыехаў. І давайте хвілінай маўчання. Патрыёта Беларусі Віктара Дзесяціка. На жаль, ён пражыў вельмі кароткае жыццё. 5 гадоў таму перастала біцца яго палымянае сэрца. Цяжкая хвароба, не пакінуў ніякіх шансаў. І вось ужо амаль 5 гадоў, дакладней 5 гадоў мы ўжо толькі прыходзім яго памянуць. Вельмі шкада, што такія людзі адбыліся. Яго энергія, яго мэтанакіраванасць заўсёды натхняла нас, свіслацкіх грамадскіх дзеячоў,
ніколи його не було слова такое ні. На любое пропанову, на любое, завжди його ночі підіймем. Завжди згоден був в любые мероприємства, все, працювати день і ніч, каб тільки було лепш, каб тільки громадське життя у Свісточі розвивалося, бурлило. Ось, на жаль, такого чоловіка тяжко замінити. Ось, давайте вспомним його. В даному випадку школи мистецтва. Тому ми відміряли ровно 20 метрів, зробили таку віртуальну межу, на якій я знаходжуся, і, як не порушати законодавство, всі свої виступи будемо проводити менавіта на цій межі. Ну і зараз слово тоді наміснику старшини партії БНС Олексію Янукевичу. Дякую великий, Максим. Дякую великий організаторам гэтага фесту, гэтага мерапрыемству. Дякую великий всім удзельнікам. Сапраўды гэты год, які мае асаблівае значэнне для ўсіх беларусаў, для ушанавання памяці братоў каліноўскіх і паўстанцаў каліноўскага, прадэманстраваў нам некалькі важных рэчаў у чарговы раз. І адна з самых важных рэчаў, ён нам нагадаў, што нават за сваіх герояў трэба змагацца. Мы бачым, што на сённяшні момант нашыя суседзі таксама хочуць свае трактоўкі тых падзеяў на першы план выносіць, і гэта іх права, гэта іхняя нацыянальная гісторыя. Але пры гэтым мы бачым, што калі беларускі народ, беларускія патрыёты не будуць клапаціцца пра сваю гісторыю, пра тое, каб свае героі былі належным чынам ушанаваныя, ніхто за нас гэта не зробіць. У лепшым выпадку будуць маўчаць пра нашых герояў, у горшым выпадку будуць называць нашых герояў не героямі альбо героямі іншых народаў, але нашы з вамі святы абавязак шанаваць сваіх герояў дзеля таго, каб у будучыні наша краіна, наш народ мелі вось той грунт, той падмурак, а ён у нас найбагацейшы, на якім мы пабудуем сапраўды вольную, свабодную Беларусь. Другая рэч, якую чарговы раз нагадаў гэты год, вельмі важна змагацца за сваю мову і за сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Таму што тое, што менавіта дае нацыі сваё сапраўднае аблічча, тое, што адрознівае нацыю ад іншых нацыяў, гэта культура, гэта мова. І пакуль мы за сваю мову стаім, пакуль мы яе абараняем, пакуль мы за яе змагаемся, мы нацыя. Калі мы, не дай Бог, страцім мову, нацыяй быць перастане. Таму вельмі важна зараз перапіс ідзе не толькі записвацца беларусам, але паўсюль, дзе толькі можна, нашу беларускую мову прасоўваць. Бо нават з нашым нацыянальным героем Кастусём Каліноўскім той чыннік, што пісаў ён свае творы, свае выданні, свае лісты менавіта па-беларуску, якраз і узвялічвае вельмі моцна беларускую нацыю, ну і ягоны чын. Робіць яго аднім з нашых найвялейшых нацыянальных герояў. І яшчэ адна рэч, якую я лічу гэты год нам нагадаў, што тая гісторыя, якую мы маем, тую спадчыну, якую мы мусім бараніць, яна найбагацейшая. І мы сапраўды можам быць шчаслівыя, што мы называем сябе беларусамі, што мы жывем на гэтай, надаваць нам гонару, годнасці дзеля таго, каб дамагчыся нашай агульнай нацыянальнай перамогі. Веру, што абавязкова мы яе даможамся. Жыве Беларусь! Жыве! Больш бяспечнае месца, адужаўшы, Рамуаль Траўгут па сутнасці узначаліў тое, што заставалася ад паўстання. То есть уже Варшаўскі камітэт ён быў разгромлены, не было тыя, хто
не був арештований, ці замордований, вони емігрували за границю. Він, по сутності, один працює своїм помощником, я ще півгоди займався справою повстання, писав відносини, займався спробою доставити зброю у країну. Але, на жаль, И вот такая у меня возникла такая думка, что, ведаете, мы зараз все уже маем больше за 25 годов, амаль усе, больше 20. А вы можете себе уявить, что человек свядомо 25 годов пошел на плаху и отдал свое життя за нашу країну, за Беларусь, за то, щоб ми були вольні. Ось. Для мене, наприклад, це, ну, мало того, що те, що він зробив, те, який він підняв це повстання і став його керівником. Ну, саме те, що він прожив коротке життя, у нього все було ще напереді. Але вот за эту мужность, за это, ну, за самоохвярность, за это, только за это мы повинны его шановать и всех его поплечников, и были разного возраста. Ну а что дотычется этого крыжа, то коли в свой час мы зробили реконструкцию могилы Виктора Калиновского, какая там оспречивается, не оспречивается. Суть в том, что большесть его кревных все-таки лежит на тех могилках, и конкретно в этой могиле, не в той, в другой. Но то, что они там присутствуют, это правда. Я упевнений, що мої діти так само запомнять сьогодні і запомнять в будущем. Для мене великий гонор бачити сьогодні тут вас. Ми сьогодні спробуємо працювати у достатково складаних і, я б сказав, забавних умовах. Да? Ми використовуємо виборчу кампанію, хоча в вибори ніхто не вірить. Поглядимо, чим це аукнеться. Мені здається, що для свого часу люди, які в 63-му році підняли повстання, були досить креативними. Вони шукали нетривіальні, які нові можливості для того, щоб вийти поза рамки тих умов, які їм дали. Приблизно те саме ми спробуємо зробити сьогодні. Я переконаний, що, не глядячи на те, що повстання було задушене, те, що вони зробили, в виніку привело до перемоги. Привело до того, що сьогодні ми маємо незалежну Україну, які б погрози і виклики сьогодні перед нею не стояли. Я переконаний, що нашому поколенню накановано льосом відстояти цю Україну і передати її нашим дітям. Я ще раз дякую вам всім, хто приїхав. Я вельми гоноруся тим, що знаходжуся зараз у вашій компанії. Так само 1863 року керівнику Політчині. І в той час, якби, я шукала тих, хто причинився до цього повстання. Польська, пробачте, удільниця повстання 1863 року. Я тоді поїхала у Вільню, щоб знайти документи і підтвердити, що вона справді удільниця повстання, тому що місцеве керівництво тлумачила нам так. Ну і що на камені це вибито? Це ще нічого не означає. Коли я приїхала у архів і попросила документи, то я тиждень знаходилася у Вільниках, мені ці документи дали, і кожен день мені казали, що ці документи то на скані, то ще десь. Не хотіли мені давати документи по Калиновському справу. І потім я підійшла до загадчиці відділу, і як оказалося, що вона змагалася за те, щоб не знесли могилки у росах. І вона так прониклася до того, що ми так само у Лідії відстоюємо, щоб не знесли ці могилки, у тим ліку могилу удільниці повстання, що дозволили вони мені і дали цю справу, і я переглядала листи, де були підписи Калиновського, де був допит, і на самій справі, якби таке враження було, що я в тим часі знаходжуся, що я справді його бачу, з ним розмовляю, і що він розуміє те, що ми тепер так само робимо, бо ми по взросту були однакові прикладно на той час.
І гэта справа і гэта імя Каліноўскага мяне асабіста увесь час вяло па жыцці. Калі мне здавалася, што як бы нічога не будзе з гэтай нашай справы. Вот як было там 50 чалавек, так іх сёння прыходзіць. Як 20 гадоў прыходзіла там столькі на розныя мерапрыемства, так і сёння вот менавіта тут, у гэтай акушоўцы. Але гэта не так. Бо мы толькі прадстаўнікі тога вялікай колькасці людзей, моладзі, якая сёння і размаўляе па-беларуску, якая як бы ідзе шляхам Кастуся Каліноўскага. І ён сапраўды нас натхняе на тое, каб жыць людзьмі вольнымі ў сваёй краіне. Таму што вольны чалавек, ён у любых умовах заўжды вольны, таму што ён мае гэту унутраную свабоду. І у канцы хочу сказаць, што той, хто помніць, гэта памяць перадасца нашым дзецям, нашым унукам, і яны захаваюць нашу спадчыну. Жыве Беларусь!